Уже зараз з нами на сувязі Вадим Мажейка, координатор экспертной сетки «Наше мнение». Вадим, вітаю вас, добрый вечер. Прывітанне. Ну а вы як лічыце, на кого разлічана гэтая уласна заява пра 2 мільёны, якія можна паставіць, як кажуць, пад ружо? Фантастычная лічба, ці то на Лукашэнку і Пуціна, ці то на ўнутраную аўдыторыю, а можа быць, наадварот, на нашых суседзяў? Слухайце, ну, цяжка часам, канешне, прааналізаваць такія вось матывы прапагандысцкіх заяваў, бо сапраўды я адразу скажу, што я не вайсковы эксперт. Я вось у адрозненне зараз Александр тут добра нешта сказаў пра тое, колькі у нас запасаў, зброі, я нічога пра гэта не магу сказаць, але ну, выглядае, што 2 мільёны это ледзь не больш за 20% насельніцтва краіны, каб 20% былі вайскоўцамі, ну гэта сапраўды нейкія звышнатуральныя лічбы. Здаецца, гэта пустая бравада. Заўсёды чыноўнікі любяць рабіць прыпіскі, нешта каб выглядала лепей, чым ёсць. Часам гэта прыпіскі нейкіх надояў малака, ну а часам, пэўна, вайскоўцы прыпісваюць да патэнцыяла магчымай нейкай мабілізацыі, каб усіх на свеце застрашыць. Тут адрасаты могуць быць вельмі розныя. На ваш погляд, вось калі казаць пра ўнутраную аўдыторыю, ці гэтая інфармацыя можа нейкім чынам справакаваць нейкую паніку ў Беларусі, там вызваць масавы ад'езд беларусаў, якія будуць баяцца гэтай мабілізацыі, бо ўсё ж такі атрымоўваецца, што 2 мільёны гэта ну амаль усе мужчыны, якія ў такім прызыўным узросце могуць прызваныя вось для гэтых мэтаў. Пражырасці не надта зараз уяўляю некую тут новую паніку, бо мы бачым, што ад чынавенства сыходзяць такія досыць супрацьлеглыя заявы. Толькі вось той, хто захоча пабачыць паніку, вось што, маўляў, усё зараз 2 мільёны мабілізуюць, ён, конечно, можа это знайсці. Але пры гэтым можна паслухаць тое, што не так даўно казаў Лукашенка, што не будзе ніякай мабілізацыі. Тому мне здаецца, тыя, хто прынцыпова мабілізацыі баіцца, і ведаю такіх, у тым ліку асабіста, калі это мужчыны прызыўнога ўзроста, так некаторыя з'язджаюць менавіта ў першую чаргу з гэтага матыва. Але зноў-такі могуць быць розныя зоны, і я зноў-такі не думаю, што заўтра проста нехта будзе новая нейкая хваля панікі. Ўсё ж такі такія чыноўніцкія заявы гэта не так шмат, каб, мне здаецца, людзей надта ўразіць у Беларусі. Лукашенко тым часам сёння правёў паседжанне так званай Рады бяспекі, і традыцыйна не абышлося і без пагрозаў уяўным ворагам на межах Беларусі. Ім узурпатар абяцаў жорсткі і хуткі адказ. Пагаварылі пра праект абноўленай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі. Таксама абмеркавалі праект аб народным апалчэнні. Давайте паслухаем. Мужчина, да и не только мужчина, должен уметь как минимум обращаться с оружием. Хотя бы для того, чтобы в случае необходимости защитить свою семью, свой дом, родной уголок земли, если понадобится, страну, без которой не будет ни уголка, ни дома, ничего другого. Многие это понимают. Поэтому мной была поставлена задача Минобороны совместно с МВД проработать вопрос создания народного ополчения. Проект соответствующего закона подготовлен. Уласна, яшчэ летась у верасні на Магілёўшчыне была створана вось такое тыпу народнае апалчэнне. Туды ўвайшло 22 чалавекі. Тут Лукашенко сёння кажа, што будуць яны стварацца па ўсёй краіне, ў сельскай мясцовасці, але невялікімі такімі групамі па 50 чалавек. І міністр Хрэнін адначасова кажа пра тое, што ў гэтае народнае апалчэнне можа ўвайсці ажно 150 000 чалавек. Гэта не ўлічваючы тых патрыётаў і добраахвотнікаў, якія могуць уласна далучыцца да яго. Спадар Вадим, як вы ацэньваеце вось такія вельмі пазітыўныя, такія вялікія лічбы, якія называюць беларускія вайскоўцы, і сам Лукашенко, што ён ставіць на гэтае народнае апалчэнне? З лічбы у мяне нават больш уразілі, можа, там не сотні тысяч і мільёны, а мяне ўразіла лічба ў тое, што з некай там, вёскі і сельсавета хочуць зрабіць тэрабарону з 50 чалавек. Я па шчырасці ўсё, што ўзгадваю пра беларускія вёскі, заўгасы, па шчырасці знайсці 50 людзей, якія будуць нейкімі баяздольнымі ваярамі там, па шчырасці, гэта не такая простая задача. Ну, а калі сур'ёзна, то тут, канешне, бачыцца вось тая логіка, якую проста шчыра Лукашенко казаў, гэта досвед Украіны, дзе тэрабарона сапраўды грала важную ролю.
Але, безумоўна, такі досвед немагчыма пераняць без таго, што украінцы давяраюць збольшага сваёй дзяржаве. Яны лічаць, што дзяржава абараняе іхныя інтарэсы ўсё ж такі, а ў Беларусі сітуацыя цалкам іншая. І там давер да збройных сілаў Украіны ва ўкраіне, ну, мякка кажучы, непараўнальна вышэйшы, чым у Беларусі да беларускіх сілавікоў. Таму я не надта уяўляю, каб беларусы, па-першае, шырока імкнуліся ісці ў такую тэрабарону. То бок, канешне, можна стварыць нейкія пацешныя войскі з нейкіх маргіналаў алкаголікаў, якія будуць смешна трымаць аўтаматы. Гэта, канешне, можна. Але калі ўсур'ёз уявіць тыповых беларускіх мужчынаў, якія, напрыклад, хочуць, значыць, атрымаць баявы досвед, навучацца са зброяй, напрыклад, тых, хто паехаў добраахвотнікаў в Украіну, ці там недзе трэніруецца ў Харухвах у ліцеі ў Польшы, дык наўрад ці гэта тыя людзі, якія першыя пойдуць у лукашэнкаўскія сілавыя ведомствы. А па-другое, наўрад ці гэта тыя, каму Лукашенко будзе давяраць. Пэўна проста, што ніхто з гэтых генералаў не наважваецца на нарадзе сказаць, што Александр Григорьевич, трэба асцярожней, мы баімся, што калі раздадзім людзям зброю, то яны з гэтай зброі першымі будуць выстраляць саміх нас. Ну, а калі такія як непрыгожыя рэчы не кажуць, але ў выніку гэта застаецца ў паветры. Таму па шчырасці я не думаю, што рэальна будуць створаны нейкія сапраўды магутныя, вялікія атрады тэрабароны, якія рэальна будуць мець досвед стрэльбаў і будуць ведаць, дзе побач з іхным жытлом знайсці гэтую зброю. Бо у умоўным сцэнарыі жніўня-верасня 2020 года, конечно, такая тэрабарона была б для самой лукашэнкаўскай сістэмы небяспечнай. Таму я не чакаў, што гэта рэальна ў такіх маштабах абасобіцца. Уласна, калі Лукашенко сёння казаў пра стварэнне гэтых дружынаў, так, у сельскай мясцовасці уяўлялася, як вы заўважылі, што сапраўды ходзяць п'яныя з вінтоўкамі, збіраюць яйкі ў бабак, як у свой час збіралі немцы ў часе Другой сусветнай вайны. Тым не менш, вы кажаце пра тое, што цяпер ужо па нейкім часе пасля нашай рэвалюцыі Лукашенко нібыта не рызыкуе, так? Ці то памяць кароткая, ці сапраўды няма ўяўлення таго, што гэта можа быць небяспечна для яго? Глядзіце, па-першае, падзначыў, што ўсё ж такі гэтых сапраўды не надта бадзёра выглядаючых людзей, якім там параздавалі зброю, пафоткацца для дзяржаўных медыа, я б ўсё ж такі іх не параўноўваў сур'ёз з паліцаямі. Мне здаецца, гэта, мякка кажучы, занадта ўжо такая моцная метафора, якая па шчырасці неяк, можа, занадта іх моцнымі тут зараз выставляе, нейкім занадта страшным. Гэта ўсё ж такі сапраўды нейкія, нават не тик-ток войскі, а хутчэй нейкія мемныя войскі, з якіх толькі мемаў рабілі. Не думаю, што яны камусь больш нейкую небяспеку уяўляюць. А разважаючы зараз пра тэрабарону, мы так бачым, што Лукашенко кажа не надта лагічна, не надта абачліва. Дык па шчырасці гэта, пэўна, не першая, не апошняя, можа, не самая важная тэма, дзе Лукашенко робіць не надта разумныя заявы, ды і тое, што потым не ўвасабляецца. Тут можна згадаць нават той же дармаедскі дэкрэт, дзе таксама ўсім было зразумела, што гэта нерэалістычна, што не назбірае дзяржава так грошай. Але Лукашенко упарта гэта прасоўваў, у выніку атрымалася ўсё, што заўгодна, але дакладна не папаўненне бюджэта. Таму часам так Лукашенко можа прасоўваць нешта нерэалістычнае, бесперспектыўнае, і, на жаль, беларуская сістэма так выбудаваная, што з часам няма каму яго супыніць. Уласна, у нас яшчэ адно меркаванне ёсць, чаму Лукашенко ўсімі сіламі імкнецца мілітарызаваць беларускае грамадства. Чаго ён баіцца і ад чаго хаваецца за спінамі сілавікоў? Каментар чальца ініцыятывы «Беларусь 2.0» робім разам. Сергея Бульбы. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Ягоная эта істэрыя, она гаворыць пра тое, што ён, проста ў яго натуральны жывёльны страх, разумееце. Ён разумее, што ўцякаць няма куды. Ён прасіў у Эрдагана, нават прасіў пашпарты для яго, для ўсёй сям'і, але ж ніхто не хоча за яго рызыкаваць. Каму эта праблема патрэбна? Таму ён разумее, што трэба акапвацца. Адзінае месца, дзе ён яшчэ можа самазахавацца, это Беларусь. Таму і пачынаецца то Міністэрства абароны, нарэшце, першы раз за ўвесь час, як бы так сур'ёзна бюджэт паднялі. То ж Лукашенко ўсё больш клапаціўся толькі пра ўнутраныя войскі, пра міліцэйскія. А тут першы год, калі ён узгадаў, што аказваецца, што ягонаму перыметру ягонага трона можа нешта пагражаць і звонку, разумееце?
Таму як бы, ну вот з майго пункту гледжання ўсё як бы так, ну ён сам сябе загнаў у кут, ён мае тое, што мае. Спадар Вадзім, ці вы маглі б пагадзіцца з такім меркаваннем, што Лукашенка сапраўды цяпер загнаны ў кут і вось прыдумляе розныя такія ініцыятывы, ад гэтага уласна вся мілітарызацыя беларускага грамадства? Ну, глядзіце, я зноў-такі тут не псіхолог, каб каментаваць пачуцці Лукашэнкі, і таксама ўжо дакладна ў адрозненне ад спадара Сергея нічога не ведаю пра нейкія турэцкія пашпарты для лукашэнкаўскай сям'і, ці былі яны ці не, бо мне здаецца, у тыя часы, калі ва ўкраіне зараз ідзе вайна, калі вайна ідзе у ліку з тэрыторыі Беларусі, то ну не дзіва, што ў такія часы усе краіны рэгіёна надаюць больш увагі вайскоўцам, падымаюць бюджэты, і ўвогуле нават там і краіны, і грамадства так мілітарызуюцца. Тут для гэтага не трэба нейкіх складаных тлумачэнняў. І па шчырасці мы ж бачым мілітарызацыю далёка не толькі лукашэнкаўскай сістэмы, але і ягоных апанентаў. Ніколі, здаецца, не было такога ў часы сапраўды ягоных усякурат палітычных праціўнікаў, каб гаворка ішла пра тое, каб так там запісвацца масава добраахвотнікамі ва ўкраіну, набываць вайсковы досвед з зразумелай мэтай, каб ствараць все гэты розныя там харухвы, ваенна-спартова-патрыятычныя арганізацыі, рабіць трэніроўкі стрэльбаў, байпол з планам перамога. Дык нават тое, што ў першым складзе аб'яднанага праходнага кабінета з 4 сябраў 2 былі сілавікі. То бок вельмі па розных напрамках ідзе мілітарызацыя, яна ідзе ў розных формах, але сам той факт, што падчас вайны ўсё навокал мілітарызуецца, гэта вельмі сумна, але, ну, на жаль, нічога дзіўнага я тут не бачу. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за гэтае меркаванне. Вадзім Мажэйка, каардынатар экспертнай сеткі «Наше мнение», быў з намі на сувязі.